Хто замінить Лукашенку? Ну вот, а кто? Путіну не буде сумно. Лукашенко так само може отримати ордер у Гаагу. В этой дождливой Гааге Лукашенко загадав зробити білоруський мобільник. Хто зробить помнік Лукашенку? І з чого? Новий національний костюм презентували у Бішанковичах. Куди так спішаються красавці? Поспіхи аграрія у Браславщини. Вітаємо, сябри! У нас черговий випуск новин. Про гэта і іншыя падзеі уже зараз. Пачынаем. На сустрэчы са студэнтамі ў Беларускім дзяржаўным універсітэце інфарматыкі і радыёэлектронікі Александр Лукашенко паразважаў на тэму, хто ж можа яго замяніць. Аказалася, пакуль ніхто. Я говорил, что президентами не становятся, президентами рождаются. Если у тебя от природы нет основных элементов, свойств и качеств президента, то ты даже не суйся в эту сферу. У якасці магчымых пераемнікаў ён назваў прэм'ера, рэктараў і кіраўнікоў парламента, бо яны ўсе на вачах. Але ж вось не задача. Но все они, кто на виду, обладают уникальными качествами. Уникальными. Гораздо выше, чем у меня, отдельными качествами. И вчера я, допустим, подумал, вот если бы в одном человеке эти качества соединить, вот уникальный бы был человек, идеальный был бы президент. Но главное – это опыт. Ребята, это опыт. Відаць, такія геніі зямля нараджае хіба раз на стагоддзя. А раз ніхто, акрамя яго, не мае досведу працы на этой пасадзе, то і замяніць яго няма кім. Можа, таму Качанова і зрабіла такую незадаволеную міну. Але ж і тут Лукашенко не змог утрымацца, каб не схлусіць. Да и сам я президентом стал, 40 еще не было, 38 лет. Нагадаем, што Лукашенку праз 1,5 месяца пасля абрання споўнілася 40 гадоў. Але ён і тут вырашыў хоць крыху сябе памаладзіць. Дарэчы, зараз ужо ягоная прэс-служба перастала хаваць той факт, што ў Лукашэнкі трасецца галава. Сапраўды, замяніць Лукашенку зараз няма каму. Уся сістэма ўлады збудаваная персанальна пад яго. А тыя людзі, хто б мог яго замяніць або ў турме, або ў выгнанні. Тым часам Александр Лукашенко можа патрапіць у МКС. Толькі не на міжнародную касмічную станцыю, а ў міжнародны крымінальны суд у Гаазе. Каманда нацыянальнага антыкрызіснага ўпраўлення пад кіраўніцтвам Паўла Латушкі старанна збірала доказы злачынстваў Лукашэнкі супраць сваіх грамадзян. А Литва, як добрый сусед, передала документы у Гаагу. Сегодня хорошая новость о том, что государство, независимое государство, правительство этой страны, Литва, по просьбе и на основании документов нашей команды Народного антикризисного управления обратилась к прокурору Международного уголовного суда. Обратилась с тем, чтобы привлечь Лукашенко и его сообщников к ответственности. Цяпер прокурор у Гаазе можа пачаць расследаванне злачынстваў супраць чалавечнасці ў Беларусі. Документы ўключаюць злачынствы супраць чалавечнасці, дэпартацыю і пераслед рэжымам беларусаў за мяжой. Павел Латушка паведаміў, што ягоная каманда зрабіла вялікую працу и отзначил. И этот день, сегодняшний день, в этой дождливой Гааге, он войдет в историю Беларуси. Ведь совершен первый на сегодня самый важный шаг на пути достижения справедливости для нас с вами, для белорусов, для сотен тысяч жертв преступлений против человечности. Именно преступлений против человечности, совершаемых режимом Лукашенко. Калі Лукашенко ў выніку атрымае ордер міжнароднага крымінальнага суда, яго могуць арыштаваць у любой краіне удзельніцы рымскага статута. Раней такі ордер ужо атрымаў Пуцін. І калі Пуцін арыштоўваць некаторыя краіны пабойваюцца, то арышт Лукашэнкі здаецца больш рэальным. Што ж, пажывём, пабачым. На сустрэчы са студэнтамі Лукашенко аб'явіў, што настаў час зрабіць свой беларускі тэлефон. Відаць, напужалі яго нядаўнія выбухі пейджера ў Ліване, і Лукашенко вырашыў, што тэлефоны – гэта не проста спосаб пагутарыць, а сапраўдная зброя. Так што Apple і Samsung пора пачынаць нервавацца, бо Беларусь ідзе заваёўваць рынак гаджетаў. Галоўнае, каб у новым беларускім тэхнічным цудзе было сваё праграмнае забеспячэнне. Магчыма, гэта будзе антысанкцыйны софт, які будзе працаваць толькі на тэрыторыі краіны. Праграма не будзе загружаць нічого, акрамя дзяржаўных навін, а штучны інтэлект будзе гаварыць голасам азаронка або лебедзевай. Так што ўжо ўвесь свет затаіў дыханне, чакаючы новага тэхнічнага прарыву.
Трэба яшчэ стварыць і свае сацыяльныя сеткі, якія б маглі выглядаць неяк так. Адна са студэнтак пацікавілася ў Лукашэнкі, на якім этапе знаходзіцца распрацоўка беларускага мабільніка, а таксама спытала ў яго, як ён жыве без яго. Лукашенко сказаў, што ён не такі ўжо дзікун, і ў яго ёсць свой тэлефон, які ён і прадэманстраваў. Ну что, не слышишь меня? Слышь. Здравствуйте, мы с тобой уже поздоровались. Тут и там вас слышу. Вось да чаго тэхніка дайшла. І тут чуваць, і там. Охапкин! Вот он я! Возьми трубку! Зачем? Я буду с вами говорить по телефону. Лукашенко растлумачыў, што сам тэлефон не цягае, не царская это справа. Ад'ютант для гэтага ёсць. Так што ворагам не ўдасца дастаць яго праз тэлефон. Лукашенко пахваліўся, што яго размовы шыфруюцца, а код шыфравання распрацоўвала само КДБ. І вось гэтую распрацоўку ўжо гатовая набыць у некаторых краінах. Адной з такіх, вядома, стане Якучія. Дык гэта ж не краіна, скажаце вы. Але менавіта з такімі кіраўнікамі Лукашенко сустракаецца апошнім часам. Вось нядаўна ён сустрэўся з кіраўніком Якучіі Айсеном Нікалаевым. А сам якутскі кіраўнік заявіў, што яны могуць даць дастойны адказ на заходнія санкцыі. Мы обязаны все вместе сделать, чтобы уйти от диктата Запада в области критических технологий. Наши страны, я считаю, что способны совместно делать любую технологию, которая вообще в мире существует. Товарищи, международная обстановка. Наш ответ Чемберлену. Якія ж тэхналогіі можа прапанаваць Якучія? Абавязкова трэба пераняць досвед якутскага скульптара Михаіла Бапосова, які вырабляе свае скульптуры з замёрзлага гною. Яго працы вядомыя далёка за межамі Якучіі. А тут ходзяць чуткі, што Лукашэнку збіраюцца помнік паставіць. А тут і зіма надыходзіць. Самы час запрасіць якутскага майстра. У Бішанковічах на Віцебшчыне ў суботу 28 верасня прайшлі абласныя дажынкі. Мясцовая раёнка зрабіла вялікі фотарэпартаж з падзей. Вядома ж, не абышлося там без папа. Як жа зараз без яго? Хаця Бог справіўся і без папоў, добра акрапіўшы дажджом удзельнікаў свята. На свяце было шмат не толькі сельскіх працаўнікоў, але і людзей у форме. Зараз без іх ніяк. Таксама можна было пабачыць мадэрнізаваны беларускі нацыянальны касцюм. Зараз без зялёнага ніяк нельга, а то міліцыянты адразу заграбуць. Дарэчы, ім было не да свята. Яны пільна неслі службу, каб, барані Божа, які-небудзь экстрэміст ці іншы несвядомы, дакладней, свядомы элемент не парушыў святочны настрой удзельнікаў імпрэзы. Для гэтага быў створаны штаб і нават рэжымна-абмежавальная зона. Хаця гэтая зона ўжо колькі гадоў дзейнічае па ўсёй краіне. Працавалі фільтрацыйныя пункты, вядома ж, для зручнасці грамадзян. А міліцыянты ў Беларусі вельмі суворыя, і з імі лепш не жартаваць. Вось у Магілёве яны нядаўна затрымалі небяспечнага злачынцу. Чаму небяспечна? Бо для гэтага спатрэбілася 7 узброеных да зубоў амонаўцаў і яшчэ 4 чалавекі з відэакамерамі. Ну не іначай баявік здымалі. Што ж такого страшна натварыў гэты чалавек? Можа, хацеў зрываць школу, ці, барані Бог, аблвыканкам? А можа, хацеў забіць самога Лукашэнку? Ды не, чалавек проста напісаў нейкі каментар пра яго. Такія зараз беларускія рэаліі, яшчэ горш за тыя, якія пісаў Якуб Колас на пачатку мінулага стагоддзя. Едзе цэлы абоз паліцыі, прыстаў 2 ўраднікі, стражнікаў з 20 са стрэльбамі, шаблямі, нагайкамі. І куды едуць? Адбіраць у мужыка стрэльбу. Праўда, наш Сымон Таўкач гаварыў, што мужык той быў чуць не сацыяліст. Панскую кабылу назваў брыдка і земская калісь дурнем злаяў перад Соцкім. І вось праз 120 гадоў это паўтараюць лукашэнкаўскія карнікі. Прычым па ўсёй краіне і ў куды больш жахлівым маштабе. Калі міліцыянты змагаюцца з унутранымі ворагамі, то са знешнімі будзе змагацца народнае апалчэнне. Нядаўна яно было створанае ў Віцебскім раёне ў рамках камандна-штабных вучэнняў з органамі тэрытарыяльнай абароны. Так што ворагі, як пабачаць, то будуць трэсціся ад страху мацней, чым галава ў Лукашэнкі. І як некалі пісаў паэт, калі фронт падасца слабы, то падпіраюць яго бабы. Так што ворагі лепш няхай нават і не мараць пра тое, каб захапіць Беларусь і ўсталяваць тут свае парадкі.
Як кажа Грыша Заронак, будуць толькі зубамі скрыгатаць ад злосці ды плявацца ядам ад бяссілля. Вы толькі ўгледзьцеся ў гэтыя мужныя твары, якія павінны нагнаць столькі страху на ворагаў. Пакуль людзі ў форме ахоўваюць мірную працу, сяляне працягваюць сеяць хлеб. Ой, якія там сяляне! Зараз так не кажуць. Аграрый. Вось нядаўна Браслаўская раёнка пахвалілася тэмпамі сяўбы ў раёне. Як думаеце, з якого боку стаіць начальнік, а з якого падначалены? А як прыгожа напісана, адразу адчуваецца рука паэта. Пакуль восень песціла нас цёплымі сонечнымі дзенькамі, аграрыі актывізавалі работы на палетках. Усе жадаюць паспець пасеяць азімы, бо вопыт паказвае, што менавіта з іх складаецца аснова будучага ўраджаю. А як аптымістычна аўтар завяршае свой артыкул. За дзень у гаспадарцы засяваюць каля 20-30 гектараў. Ужо ў глебу паклалі насенне жыта, пшаніцы, проса, цяпер сеюць ячмень. Гэта нешта новае. Ну а зімы ячмень у Беларусі зараз сеюць, хаця тэрміны ўжо выйшлі. Але каб на Браслаўшчыне сеялі проса, ды яшчэ на зіму, гэта нейкае браслаўскае ноу-хау. Напішыце, калі ласка, ў каментарах, як такое магчыма. Можа, хутка і кукурузу будуць на зіму сеяць, і бульбу садзіць. І не толькі на браслаўскіх палетках шчыруюць работнікі, аддана працуюць у перапрацоўшчыкі. Нядаўна тая ж раёнка напісала пра работніцу сырзаводу, якая стала пераможцай конкурсу «Суперпрофі 2024». І перамагла не недзе там у раёне, а ў самім Віцебску. А далей чакае Мінск, а там... Можа, сам Лукашенка зверне ўвагу, дык з той студэнткай па тэлефону паразмаўляе. Актывістка, разумніца і прыгажуня, піша пра дзяўчыну раёнка. Студентка, комсомолка, спортсменка. Наконец, она просто красавица. Гэта не першае дасягненне Вольгі. Да гэта яна ўжо ўдзельнічала ў кастынгу музычнае шоу «Звёздны путь» на тэлебачанні. Таму яе можна назваць сапраўднай зоркай, пра якую піша газета з назвай «Браслаўская звезда». На этом у нас усё. Да сустрэчы ў чацвер. Пакуль мы рыхтавалі выпуск, Лукашенка сустракаўся з дыпламатамі, пра што мы вам распавядзём у наступным выпуску. Вялікі дзякуй за прагляды і каментары. Калі для вас это бяспечна, падпісвайцеся на наш канал, стаўце падабайкі ці не падабайкі, каментуйце, дзяліцеся тым відэа з сябрамі. Усё вам найлепшае. Жыве Беларусь! Слава Украіне!